Клятая змяюка. О, круціць. А злосці колькі, злосці. О, сама сябе за хвост укусіць. Не на жарт забрала. І часта яна так вардзіцее? Здараецца. Стрынь. Рака старажытная, непадуладная. Веліч сваю адчувае. Часам плыве, бы ртуці поўная. А часам, як сёлета. Ну і кажуць, у Карпатах і на Валыні злівы дзікія. Так што захлынаемся. Але мы мясцовыя, прывычныя. Зямля спрадвеку тут не дае абвіць сябе дарогамі, і застаецца нам гэты першабытны шлях. А ты што, з газеты? Унь колькі прычындалаў усялякіх панавешаў. «Зеніт». А гэта што за машынка? Нямецкі Лінгоф. А гэта улюбёнка моя, японская мамея. Не, я не з газеты, так, хутчэй, з музея. Спрабую хоць на паперы захаваць старое Палессе, хаты ягоныя, драўляныя церквы, уборы, касцёл. Каб не патанула ўсё гэта на дне рэк і азёр. Ну, тады гасцініцу атрымаеш лёгка. Завід-гарадок цяпер ужо не толькі не трэцяя сталіца княства, а і раёнам перастаў быць. Дык таму я сюды і трапіў. А? Ну вось. Усё. Прычалілі. Ну, дзякуй вам. Вёрст 10 дзеля мяне аднаго і маханулі? Маханулі, маханулі. Ну, шукай, шукай, чаго тут яшчэ не затапталі. Эй, Косцік! Кідай канат! Адчальваем! Трымай! І я пайшоў здымаць драўляную царкву 17 стагоддзя. Адзінае, што мне трэба было зняць, ды на заўтра і ад'ехаць. На вулках быў тлум, плошча перад чайной, чэзлы скверык. Всё гэта рдзела, як майскі букет. Сінь, зелень, залацістасць шаўкоў, срэбнасць маністаў, дымная чырвань шырокіх сукняў, медзь твараў. Цыганы. Іх было вельмі многа, куды больш, чым мясцовых, што з-за дамоў з ласкавай, іранічнай палескай цікавасцю глядзелі на ўсё гэта. Мяне абступілі, як камары, маленькія цыганяты. Дедушка, поднимай, чуеш, поднимай, ну поднимай. Ну, добра, добра, добра. Чэрці. Ну-ка, станавісь так. Да што ў вас тут робіцца? Цыганы гадавую спраўляюць. Год назад тут іхні адзін утапіўся. Кажуць, самы вярхоўны суддзя цыганскі. Аркестра будзе. Сабраліся з усёй чыстай зямлі. І бацюшка дазволіў ім на могілках трызну спраўляць. Аднак адны гэтых курэй 200 штук засмажылі, трох кабаноў купілі, а гарэлкі дык мора. Але нічога, во, не сваволяць. Я ледзь адвязаўся ад цікаўнай палескай цёткі. Пайшоў пад вязамі і ліпамі, паўз хаты, паўз пратокі і каналы, проста на могілкі, да Юраўскай царквы. Трохзрубная, з трыма шатрамі даху, яна танула ў бэзе і вішняку пад каравымі векавымі хвоямі. Паздымаць мне, аднак, так і не ўдалося. Грымнуў жалобны марш. За агарожаю рухаўся цыганскі натоўп. Я хацеў быў зняць яго, калі яшчэ такое ўбачыш, і баяўся. Яшчэ ў каршэнь накладуць. Пабойванні былі, аднак, дарэмныя. Да мяне падышоў змрочны дзядзька з касымі вачамі, у якіх жыла, здавалася, ўся журба свету. Здымі, друг. Хороший был человек. Здымай. І пачалося маё звычайнае. На дрэва, на агароджу, зноў на дрэва, ледзь не пад аскаленыя пенныя конскія морды. Пазвяквалі маністы, хваляваліся, як мора, сукенкі, вішнёвыя, гранатавыя, язмінныя, сінія, як бэз. І ўсё гэта было жыццё, хаця і крочыла ў месца смерці. Ехалі на вазах зусім расслабленыя і старажытныя, трымаючы на руках немаўлят. Вялі пад цуглі варанога цмока каня, які страшна скаліўся, выкатываў вочы і, здавалася, не дакранаўся капытамі зямлі. З канём сфотаграфуе яго конь. Ай, конь, конь. Блішчалі бляхі збруі, і сумная, апошняя была песня колаў на апошнім шляху. Яшчэ з дрэва я заўважыў у натоўпе, што скідаўся на медны, залаты і чырвоны жар, адзіную белую пляму. А калі ўшчаміўся ў натоўп, убачыў, што гэта дзяўчына або маладзіца. Убор яе ўвесь быў белы, сукенка ў дробныя складкі, напалову палеская, напалову цыганская, была яркая, аж вачам балюча, і толькі вышэй яе была вельмі шырокая кофта з белых карункаў. Рот дзівоснай свежасці, паўнаваты і белазубы, нос смелай формы з нервовыміноздрамі і цёмныя вочы. Ні ў каго на зямлі я яшчэ не бачыў такіх выразных вачэй. Я пайшоў у натоўпе непадалёк ад яе. Ах, цыгане, цыгане, ах, і моя ж ты цыганская кроў, індзейская ярасць у вачах. Я сфотаграфаваў белую. Падышлі да пліты з надпісам «Рапанович Герась Иванович, 1928-1968». Быў наш вярхоўны суддзя. Як гэта з ім? А вашу дзяўчынку ратаваў, беларускую дзяўчынку. Наш цыган. Не ўратаваў. А фота хоць прышлеш? Куды даслаць? Часцей за ўсё мы сядзім у вёсцы Горск. Дасылайце Яне Быгоцкай. У беларускіх цыганоў амаль ва ўсіх беларускія імёны і прозвішчы. Ну, а як нагадаць, калі забудзешся, а? У вачах і ў голасе яе бездань іроніі і разумення. Я сказаў імя і адрас. Раман. Ну вось. А ром значыць цыган, муж. Бацька мой каваль у Горску, а астатнія на цукровым заводзе працуюць. Там толькі восенню ды зімой работа. Вунь мой бацька. Пажылы цыган, дасканалы, як медная статуя, усаджваў людзей за сталы пад шатрамі. Доўга, дужа доўга і уважна глядзеў на мяне. Праўдзівей, нібы аглядаў і ацэньваў. Твар быў змрочны. Пасля ледзь таргануўся ражок рота пад чорным вусам. Музыканты выпілі па шклянцы і пайшлі. Была ўзнята маўклівая, змрочная першая чарка пад незнаёмае мне слово. Я пайшоў зноў на старыя могілкі і са здзіўленнем убачыў, што яна стаіць у засені ліп, узлокціўшыся на плот. Загадкавая егіпецкая усмешка застыла на яе вуснах і прыплюшчаных павеках. Не хачу так. Не хачу. Не люблю смерці. Не хачу сядзець у асобным шатры. Лепей тут. У канале шалахцела, уздымаючыся вада. Увесь час, пакуль я здымаў царкву, яна сядзела ў траве, у сонцы і сакатанні палескіх цыкад, і сачыла за мной уважна, дапытліва і цяжка. А калі падышоў, Цёмны. У нас таксама не ўсе чорныя. І рухавы, рухавы, як вада. Бегчы ей далёка, далёка. О, кажуць, заліло б горад, каб жыхары не нанялі бульдозер ды не зрабілі дамбу, дзе яна з цясніны на абшар вырываецца. А мне шкада вады. Вада павінна бегчы. Я зайздрошчу вадзе. Ты шмат водаў бачыў? А? А ну дай руку. А, бачыў шмат водаў. Зморшчына цыганская, унь якая. О, беларускія воды ўсе бачыў. Ну і некалькі марэй, два акіяны. Шчаслівы. А я вось сяджу. Блукаю ўсё жыццё. І ўсё адно, якую б ваду я не бачыў, няма нічога лепей за гэтую раз'ятраную стрынь каналы, зарасці глогу пад цёмнай вадой. Абодва робім не тое, што хочам. Сокал ты мой. Ну, робім, як здарылася, як распарадзілася жыццё. У кожнага свой шлях. Праўда. І вось я сяджу, а ты хацеў бы сесці і любіў бы садзіць. Носяць сябе ногі пад воўчым сонцам. Так, любіў бы. Так, ногі носяць. Носяць, бачыш, значыцца, цыган ты. Вось мой муж памёр. Здавалася б, вольная, а сяджу на месцы. Ты хаця мне пра шляхі раскажы, а? І я расказваў. Спачатку на гэтых могілках у спакойным ззянні заходу, што заліваў аранжавай пяшчотай юроўскую царкву, у гэтым адыходзячым спакоі старога, пасля ў чыстым пакоі чайной, дзе глядзелі на нас дзесяткі непаразумелых вачэй, расказваў, як ніколі. Вечарам падыдзі да месца трызны. Можа, яшчэ нешта ўбачыш. Ды я на цябе пагляжу. Дзіўна. Калі яна адышла, я, здаровы дурань 30 год, чалавек, не здатны да сантыментаў, адчуў дзіўны неспакой. Нібы яна, ідучы гэтай ганарлівай паходкай, забрала з сабой задаволенасць, раўнавагу, душэўную цішыню. Нешта некуды клікала, нешта смактала, нешта рабіла дыханне перарывістым, як пасля слёз. Вада ўсё бурліла разам з вадою, і на душу находзіла незразумелае і страшнае. Я разумеў, насоўваецца нешта пагрознае, цяжкае і гаротнае. Прачуваў гэта, як сабака пажар у доме. І ўсё ж прыцемкам я пайшоў да могілак. Вогнішча асвятляла шатры, бронзавыя твары людзей плавіліся ў маністах і бутэльках на сталах. Цемрай і барвай бегала па вопратках, вочы коней ля плота гарэлі трывожным агнём. Яна была тут, ля мяжы святла, і здалося мне, або не, што бацька яе, адвярнуўшыся ад падпітай трызны, доўга глядзеў нам услед. Былі каналы і човен, і вёслы у маіх руках, і яна на карме, задуменная, ледзь асветленая апошнім, няпэўным промнем заходу. А калі стрынская Венецыя і сама Стрынь засталіся ззаду, была пойма з таямнічымі ў тумане вялізнымі дубамі. Ах, да не вечерняя, ах, ну ли ты? Ах, заря, запалі вогнішча. Тое вогнішча, два малыя вогнішчы ў бліскучых яе вачах. І індзійская суровасць аблічча і гэты тонкі нос, і строгія вусны. Я ведаў, на што я іду. Ведаў, але не разумеў, як апошняе у войска. Вось і бачыш, ты разумееш і маўчыш. Ты сапраўдны цыган. У цябе і ў вачах гэта, чаго не знішчыш. Я паклаў галаву ёй на калені, як быццам вечнасць ведаў, як быццам так і трэба было. Дурны я быў побач з ёю, зусім нікудышны. Мне было 1000 год, ёй 3000. Ах, да ведь как спатуха. А вось мы аселі ўжо на гэтай зямлі. Часам толькі на сэрцы рэжа і ветер. Некаторыя толькі восень і зіму на цукры. А там зноў на колы. А вось мы аселі. Зайздрошчу табе. Але ты мяне з сабой не бяры. Не бяры. Скончаны наш шлях. Ах, як жа шырока табе. Цямнела у мяне ў вачах, але яна паклала далонь паміж маіх і сваіх вуснаў. Ты мне абяцай, што я табе душу аддам, а ты панясеш яе паўсюль. Так. Ты здалёк, і каб не гаварылі, не калолі вочы. Ястраб ты мой. Не хачу, каб ведалі, хто. Цыганоў нарадзіў ветер. Ты, як ветер, ты паўсюль. Вось. Адрэзаны вогнішчам ад усяго, акрамя яе, я маўчаў. А я з першага міру убачыла цябе. Цалуючы яе, адчуваючы непаўторны дымны пах яе валасоў, я чуў нібы праз непрытомнасць, як яна нібы адным горлам заспявала суровую песню, падобную на малітву І заклінанне. Гэта была дзікая ярасць і страсць, і нібы водпуск за ўсё, і такая цёмная, жудасная даўніна, якой немагчыма ўявіць. Раніцаю у тумане мы пераплылі раку. Датлявалі над могілкамі вогнішчы, спалі ля іх людзі. І я зноў памёр, не ў змозе адарвацца ад усяго гэтага. Пасля праводзячы мяне да залітага ракой прычала, яна сказала: А вяртацца не трэба. І потым, трасучыся ў брынклівым аўтобусе, сярод клункаў і соннага мармытання баб, думаў аб тых, што адыходзяць пад шатром, пад злівамі і зорамі ў далёкі шлях, па якім вечна рыпяць колам, у нязнаную, устрачаную мною цыганю, і толькі плакаў аб ёй, пакінутай, аб ёй незнойдзенай, аб цыганскіх маіх шляхах. Дзе ты, моя цыганія? Вось ноч і зноў аўтобус, але, здаецца, рыпяць колы і падаюць знічкі ў забыты дым вогнішчу, і ты уся была побач. А зараз я качу свой апошні у бясконцы, у цыганскі мой шлях, пад вечныя зоры, пад начное воўчае сонца. А можа, яна і сапраўды аддала мне сваю душу?